Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Жаніцьба Бялугіна». Выканаўцы народныя артысты СССР Уладзімір Дзядзюшка і Лідзія Ржэцка, народныя артысты Беларусі Марыя Захарэвіч і Раіса Кашэльнікова, заслужаныя артысты Рэспублікі Раман Філіпаў, Уладзімір Кудрэвіч, Мацвей Федароўскі, Алексей Барановскі, Таццяна Алексеева, рэжысёр-пастаноўшчык Яраслаў Громаў. Год запісу 1964. Хто там яшчэ? Эх. А, Миколай Егорыч, добрый день, мое шанаванне. Вернулся с Питера? Так, учора. И вот заехал на тебе поглядеть, мой милый. Что такое? Я, здаецца, не ў час? Дык ты кажы проста, я пасля могу. Бацькі с фабрики приехали. А. А гэта што за капелюш? Такіх рэчаў твои бацькі, я думаю, не носяць, да і прадзеды не носілі. А гэта знаёмыя, з імі разам. Таксама один фабрикант с сястрой. А, ну я тебе не затрымаю, я толькі на некалькі слоў. Скажы, бываў ты без мяне ў карміных? Заезжал іншы раз. Ну что, Андруша, мой милый, як справы твои? А якія такія справы? Твои заляцанні, каханне, абажанне, ці як там? Крануў ты яе сэрца? Ці што ўжо зусім пакарыў? А гэта ўжо моя справа. Ты гэтую размову лепш адкінь. Значыць, гэта святыня, да якой дакранацца нельга? Ну, ўжо як хочаш, так і разумей. Як яны жывуць? Здаровы? Ты калі ў іх быў апошні раз? Учора. А калі зноў збіраешся? Сёння, я думаю. Магчыма, што і сёння. Ага, кожны дзень, значыць. А хоть бы и так. Хоть бы на день 5 разов. У тебе, может, мне дозволу пытаться? Чего ты слоешься? Для меня зусім не лишнее ведать твои намеры в этой справе. Я ж так само живый человек, и я могу адчуваць прыгажосць Елены. Ну так что? Торговаться ты, может, хочешь? Отступного просишь? Да не за что брать отступное. Где уже мне суперничать с тобой, коли ты... Так и коли я, что ж будет после? Ну, навошта я буду перешкаджать тебе без всякой корысти для себе. Больше разумно и сумленно с моего боку отступиться. Будем дейничать разом. Да что за змовы? Что за хитрости? Это справа чистая. Ну, як знаешь. Вот что, коли ты приедешь сегодня ранее за меня, так ты не кажешь, что меня бачил. Да якая мне патрэба говорить про тебе? Ну, а коли запытаюсь, так зроби ласку. Скажи, что не бачил. Мне хочется сюрпризом, разумеешь? Ну, добре. Что про гэта говорить-то? Сюрприз. Який ж гэта сюрприз? По-нашему привезть с Питера подарунок 1000 на 3. Вось гэта сюрприз. Бач ты, які у тебе замашный. Вось паспрабуй суперничать с тобой. Не видать нашему брату без бою уступать трэба. Ну, добра, я тебе затрымліваць не хочу. До побачення. Сёння вечером. Ну что ж, иди, забавляй своих гостей. Забавлять гостей. Вось мучэнне.
Бывай, Таня. Якую я зараз з табой подласць зраблю, дык проста забіць мяне. Забіць. Думаў, век будзем адзін на аднаго радавацца. Ад свайго лёсу не ўцячэш. Андрей! Андрей, нічого пайшоў ад нас. Хіба куреннем займаешься, не хацеў чаду рабіць пры гасцях? Не, Дык што ж з табой, ужо ці здаровы ты? нічога, здаровы. Яшчэ людзей лаем, людзей судзім, а самі, можа быць, горш за тых, што... О, ты, бачу, я сапраўды загаварвацца пачаў. Да ты лепш доктара пакліч. Не вылечыць мяне ніякі доктар. Здраднік я свайму слову, і значыць подлы чалавек. Да ты мне ў загадкі-то не гуляй. А вось, брат Вася, і разгадка на ўсё гэта. Ну-ну. Полюбіў я твою сястру, і па руках мы ударылі, ці ж не так? Ну так, але ператакваць не будзем. А цяпер не магу. Даруйце вы мне. Даруйце. Кінь жартаваць-то. Перастань, не да месца. Да я і не жартую. З чого ти взяв, што я жартую? Не да жартаў мне. Аднак сюрприз важны. Ну вось хоць забі. Я не хаваюся. Ты думаешь, лёгка мне? Лёгка мне будзе тваёй сястры ў вочы глянуць. А, гісторыя, браток ты мой. Па-сяброўску дружыў. Ты... А ты ведаеш, як гэта па-нашаму, па-руску называецца? Да гэты твой пасаж для сястры, для ўсёй нашай фаміліі. Это ж мараль і ганьба. Ты падумаў пра гэта? Да што ж мне рабіць, калі я другую полюбіў? Расказаць табе адразу пра мае пачуцці я не магу, да і слоў такіх не ведаю. А вось возьмі ты і разарві грудзі мае, ды і паглядзі сам, што там робіцца. Вось не уцячэш нікуды, не схаваешся, лёс, адно слово лёс. Скажы, што? Лепшую ці багацейшую невесту знайшоў? Не тое, Вася, зусім не тое. Ну, а калі не тое, так якія з твайго боку апраўданні? Ну як жа, браток ты мой, добрай сям'і дзяўчына і па нашай старане, можна сказаць, першая невеста по капіталу. І па ўсім. Да ты што яе ганьбіш для якой-небудзь? Осторожно! Не заикайся. Ух, не заикаться, не загадывайте. Но, аднак, менш іншым цікава ведаць гэты самы твой сюжэт. Да что тут ведать? Краса незвычайная, вось і ведай. Ах, Вася, такое гэта хараство, такое хараство! А нас ніякім таварам не здзівіш. Покинь, я тебе по-доброму прошу. Гэтыя твои словы дурныя, і больш нічога. Дурная справа. Такі словы дурныя, бо нічога я тут сур'ёзнага не бачу. Да не. Ужо так сур'ёзна, што хоць у пятлю лезь. Просто табе сказаць, не жыць без яе. Так падышло, альбо яна, альбо... Ну, калі так круто падышло, дык чаго ж ты зеваеш, галава? Запрашай катацца хоць сёння. Ямскую тройку за набором. Матулі падаруначак, а з дачкой, як сцемнее куды-небудзь далей. Не будь ты, Василь Сарамятов! Задушыў бы цябе за гэтыя твае словы. Ці не занадта горача будзе, ты ахаладзіся крыху. Гэта сям'я сумленная, высакародная, і каханне маё сумленнае, і справа, калі Бог дасць, будзе сумленная. Сумленная? А з намі твоя справа сумленная? Ты помыліўся, брат, у нас таксама свая амбіцыя ёсць, ды можа быць больш, чым у іншых. Мы за себе пастаяць можем. Ну, карай! Ну, рабі, што хочаш. Я не уцекаю, не хаваюся, я сам аддаюся. А пакрыўдзіць яе, альбо пачуцці мае душэўныя крануць, я нікому, бацьку роднаму не дазволю. А, ты здурнеў, дык і не бачыш, а ў мяне розум пры сабе. Ты мне хоць ікону здымі, все роўна скажу, што гэта пастка. Вася, апошняя у мяне просьба да цябе. Што яшчэ?
Пакліч да мяне сястру на хвілінку. Амбіція не дазволяе, вот што я табе скажу. Да я ж не на радасць сабе яе бачыць хачу, а на муку. Дараваць дзе ўжо, а калі і лаяць будзе, усё ж у вочы, усё лягчэй. А можа і пашкадуе. У яе душа добрая. Ну, хіба што на минутку, а пасля бывай, брат Андрэй, бывай. Мы тужить долго не будем, у нас женихи на поготове хоть зараз. Такие невесты не засиживаются. Вось толькі 10 слоў сказаць, а там і лягчэй будзе. Як гара з плячэй зваліцца. Але як іх гэтыя словы вымавіць? Здаецца, ўсё вырашана, абдумана, скончана, а нібы нешта жывое адрываю ад сябе. Да і тая думка ў галаву лезе, не аддаць бы мне свайго шчасця з гэтым пярсцёнкам. Что? Что тебе? Таня, сядь на хвілінку. Калі цяпер чалавек сваё слова парушае, дык не заўсёды ж гэта ад подласці, а таму, што часам сам сабе не вольны. Ты гэта аб чым? Калі чалавек не ў сабе. Разлюбіў ці што? Вядома, мне ўжо супраць цябе апраўданняў няма. Я уже давно здогадывалась. Давно чакала. Я кругом вінаваты перад табою. Ну что ж, что я могу? Силою ж любить не примусишь? Ну, дык вось я аб чым цябе прашу. Забудь ты мяне. Забуду я тебе ці не забуду. Табе што? Табе адно, каб перашкоды не было. Ты, можа, баішся, дык дарэмна. Да не. Што мне цябе баяцца? Я цябе ведаю. Твою душу. Калі ты ўжо лепшую за мяне знайшоў, як цябе ўтрымаеш? Заўсёды мы такія няшчасныя. Не, калі ты гневацца альбо папракаць, дык ты ўжо гневайся на мяне аднаго. А яе, Таня, не праклінай. А што мне на цябе гневацца? Якая карысць? Бог з табой. Дык даруеш? Даруеш? Ну, што мне табе сказаць? Крыўдна мне. Горка мне. Да ты ўжо сам хоць не плач, гэта ўжо моя справа. Ну, што табе сказаць? Ну, Бог з табой, вось адно, што ж яшчэ? Ну, дзякуй табе. Дзякуй. Анёльская ты душа, вось што. А я... Ну, бывай. Анёльская душа. На языку у тебя мед, а под языком лед. Кажи, не проклинай ее. А кого ж мне проклинать, коли не яе? Яна моё счастье-то одобрала. Вася, кто она такая? Скажи ты мне. Да ну як жа, вельмі табе трэба ведаць, ты амбіцыю сваю заховай. Смяяцца яму трэба ў вочы, а не плакаць. Это ж не жарт, ты не засмеешься. Я ж яго любила. Ну, любила, дык плач сябе дома, а пры людзях нам прыніжаць сябе не выпадае. Трэба так себе паказваць, што людзі за намі ганяюцца, а мы ні за кім не пагонімся. Збірайся, пойдзем. Ну, вядома, пойдзем. Чаго чакаць?
Ох, высоко, брат Андрей, заносишься. Але гляди, каб голова не закрутилася. Древо пособейся, куть, каб под силу было. Батюхны, что это? Куды вы поднялись? А яно заўсёды так бывае. Гости посядять, да и пойдуць. Ну і правда, куды ж вы? Не гонім же, здаецца. Ну, пакуль што не гоняць. А чакаць гэтага самі не жадаем-с. Гаўрыла Пантелеич, Настасья Петровна, сардэчна вам удзячны за вашу ласку. Пачастункам вельмі задаволены. Ну і пры ўсім гэтым мы, відаць, убачымся не хутка. Настася! Не придумаю, что за оказия такая. Ужо ж, чорт побери, ці не камедыі ты ламаеш? А наша камедыя зараз канчаецца. Будзе у вас свая, новая. Так і чакайце. Бывайте. Прабачэння просім-с. Настася, кажи, что у нас такое? Не ведаю, батюшка Гаврила Пантелеич, и не придумаю. Ты что ж, черт побери, затмение на нас нашло, чи что? Где Андрей? Не ведаю, батюшка Поклич зараз же. Пантелеич. Батюхна, и вы, матухна, повинен я вам свою душу открыть. Ой, И уже судите меня, як Бог вам на сердце пошле. Почекай, что такое? ой, оборвался, сердце-то оборвалось. Сыромятова Таня моя невеста. Ага. Мы по любви з ёй сышліся из вашего бацькоўскага благословення. Але толькі цяпер мае пачуцці зусім іншыя. Ось у кого гарачка-то, ось яно что. Цяпер мае пачуцці зусім іншыя і такія, што нельга перамагчы. А Таня? Ты як же так? Ах, Таня-то. Да ж, что ты, Бог с тобой, что ты, опамятайся. Хлопца лячить треба, а мы с тобой глядим. На ногах человек з выгляду як належить, а верзі так немаведома что. Калі вы лічыце, што гэтыя мае словы бязглуздзіца, дык гэта ў мяне на ўсё жыццё. З ёй мне і паміраць трэба. А я лічу, што я ў поўным розуме. І нават прашу вашага бацькоўскага благословення. Сорам які, ай-яй-яй. І адкуль гэта? Якім ветрам нанесла? Ты ёк! Хто яна такая? Дзе знайшоў? З якіх? Сям'я добрая, высокородная. Сирота. Бацька памёр, жыве з мамаю. І такое ў мяне да яе пачуццё. Ай, беда, якая беда. Шалёная! Вас обоих на ланцуг посадить. Человека треба хутчэй водой, цебры 2 вылить. А яна его распытывает, а рыбары з ім разводят. Воля ваша, але я не ў гарачцы, не вар'ят, я пры памяці. А хіба шалёные разумеюць, што яны розум страцілі? Да іх не угаворваць, трэба просто вязать. Не вар'ят, я вельмі нават далёка ад гэтага. Калі так, дык размова у нас с тобой короткою будзе. Невеста у тебе ёсць, і другой не будзе. Ой. А гэтых твоих променадаў я і знаць-то не хочу. І каб хутчэй конец гэтай справе, на наступным тыдні у нас вяселле будзе. Вось табе і сказ. Ай. Ну, як вы там сабе пожадаеце, а толькі таму вяселлю не бываць. Что такое? Воле бацькоўскай супрацівіцца. Закон зневажаць. Дабы вы заўсёды буду паслухмяным. А калі у вас ёсць улада загадаць майму сэрцу разлюбіць, дык загадайце. І калі я на вас паслухаю, я вельмі рады буду. Да я твоего сердца и знать-то не хочу. Бач, что выдумал, сердце, а? Хіба так батькам отказывают? Говори ты им, а мне на вас и глядеть огидно. Ай, Андрушенька, что ты надумал? Что ты надумал? Матухна, да калі шчасце маё, калі жыццё маё ад гэтага залежыць, ну не перашкаджайце хоць вы-то. А Таня, якая дзяўчына, якая б жонка была б табе. Ну, значыць, не суджана, ну што ж рабіць-то? А гэтую ты хоць ведаеш? Які характар у яе? Да яшчэ ці будзе любіць-то тебе. А як зваць яе? Еленай. Елена. Ну что ж, это ничего.
Имя доброе. Да подумай, Андрушенька, справа-то великая, вековая. Ужо думано и перадумано. Я сёння хочу ехать руки просить. Ой, сёння, батюхня. И коли будзе ад яе згода, поверьте, шчаслівейшага за мяне чалавека вы ва ўсім свеце не знойдзеце. Хочаце вы майго шчасця? Хай буде воля Господня. Бацька. Ну что, Ой, урезонила хоть крыху? да уже видать, Гаврил Пантелеич. Что видать? Что видать-то? Мне пока что ничего не видать. Ну, видать-то, что, коли на роду написано, так уже и... Сёння хочет ехать просить руки. Руки просить? Дык что ж мы повинны робить? На его вар'ятство глядеть. Не ведаю, батюшка, Гаврил Пантелеич. Не ведаешь? Ну дык я тебе научу. Вось першее. Не сумела ты своим сорочим бабским языком навучить свое дитятко. Дык прикуси свой язык. Слухай, батюшка. И молчать тебе навеки. Молчу, батюшка, молчу. И каб ниводного слова. Молчу, батюшка, молчу. А по-другое-то? Что? Что другое-то? Подай икону. Батюхна, Гаврила Пантелеич, Андрушенька, родненький. Давай икону! Хай благословить его Господь Бог, який мы благословляем. Во всяким разе, коли он будет плакаться потым, дык на себе, а не на нас. Давай икону! Несу, батюхна, несу, батюхна, несу. Якая туга нестерпная. Ни месца, ни занятку не знайду. Дні тягнуцца нейкія доўгія, быццам жыццё маё спынілася. Хацеў прыехаць праз 2 тыдні, а вось ужо 2 месяцы, як яго няма. Дзе ён прападае? Як разлука развівае, умацоўвае страсць. Пакуль ён быў каля мяне, я не заўважала, што ён мне неабходны. Але ж мы і паветра не заўважаем вакол сябе, а між іншым без яго жыць нельга, дыхаць няма чым. Ну што ж ён? Чаго ён марудзіць? Колькі часу мы знаёмыя, ён все яшчэ застаецца для мяне загадкай. Трэба выклікаць яго, прымусіць пагаварыць. Милый Андруша Бялугін, вось гэта душа простая. І нешта ў руках трымае. А які ў яго рысак! Вось бы пракаціцца! И без докладу, пан Бялугін? Виноватас. Я... Вось якое невыцтва. Да нічога, беда невялікая. Добрый день. Ваше здоровье, Елена Васильевна. Найлепшае. А гэта што такое? Дозвольте вам поднести, Елена Васильевна. А што за фантазія вам прыйшла? Так пожадано было-с. Прошу не отмовиться, принять. Мерсі, мерсі. О, які букет. А дзе вы дасталі? Даруйте, где хочете. Хіба рэдкасць якая? Ну так, вядома, для вас усё не рэдкасць. Сядайце. Не. Ни сядзець, ни стаять. А бегчы б куды-небудзь без аглядкі. Вось дзіўны настрой. А вы не ведаеце, Агішын, ён яшчэ не вярнуўся з Петербургу?
Не. Да мне штос, я не ведаю. Ну, а з вами что такое здарылася? Так, раптам. Такое бывае. Ну, нешта такое, што ўсе думкі пераблытаны і не быў тумане. А дазвольце запытацца аб прычыне. Так раптам. Ад нечага ж гэта найшло на вас? Няхай кветкі вам пра гэта скажуць. Кветкі? Яны маўчаць, толькі добра пахнуць. Не, яны гавораць. Вельмі ціха, значыць, я не чую. Яны гавораць. Гавораць пра любоў таго чалавека, які можа быць самы несчастны. Не разумею. Гаварыце ясней. Елена Васильевна, усяго два словы. Маё каханне не жарт. Не жарт. Тут усё маё жыццё ў ім. Елена Васильевна, у мяне ўсё вырашана. І цяпер я вашай рукі прашусь. Адказвайце мне, Елена Васильевна, і прашу вас зараз жа, у гэтую самую хвіліну, чакаць мне па маіх пачуццях ніяк нельга. Вось нечаканнасць. Калі я сказаў глупства, зняважыў вас, вы мне так адразу і кажыце, і больш вы мяне не ўбачыце. І даўно вам гэта ў галаву прыйшло? А з тае самай мінуты, як я вас убачыў. У мяне і невеста была. Ось як? Але гэтую справу я скончыў. Цяпер толькі ваша слова. Але ж вы чалавек залежны. Вы належыце да свайго асяроддзя, а я вырасла і выхавалася зусім у іншых умовах. У мяне свае звычкі, імкненні, і перайначыцца я не магу. Залежнасці ў мяне няма. Я маю свой уласны капітал ад бабкі і жыву зусім асобна ад бацькоў. Вось вы кажаце, што я нечаму там належу, дык гэтага няма. А я буду належаць толькі той асобе, ну, каго я люблю. Але паслухайце, у мяне дрэнны характар. Я свавольная і часам нават зла і ніколі нікому не уступаю, калі ўздумаюць мне пярэчыць. Ну, мала якія фантазіі могуць прыйсці мне ў галаву. Раптам я захачу сабе свабоды, поўнай Ну і свабоды. што ж, і ўсё гэта як будзе вам пажадана. Я на ўсё гатовы, мне нічога не трэба, акрамя таго, ну вось, каб вы, ну, каб я мог назваць вас. Даруйте, мне прыйшла ў галаву адна такая смешная думка. Да я так і разумею, што гэта не да мяне. Таму што смяяцца цяпер з мяне грэх. Гэта ўжо зусім ніякай душы не мець. Ды не, сапраўды не. Мне сапраўды іншае прыйшло. Ну, добра. Дайце мне адной крыху падумаць, і я скажу вам. А вы езжайце, пакатайцеся. Праз гадзіну вы даведаецеся. Толькі якой гэтая гадзіна для мяне доўгай будзе? А вы езжайце ў кандзіцерскую і прывезіце мне цукерак, вось і не ўбачыце, як час пройдзе. Ды не будьце такім сур'ёзным. Я не люблю сур'ёзных. Так што, да пабачэння. З найвялікшым трапятаннем. Ах, без трапятання, калі ласка. Я купчиха Бялугіна. Пышная, разадетая, побач са сваім Андрэем Гаўрылычым у раскошным экіпажы на рысаках. Маладыя Бялугіны. Памятаеце Елен Карміну? Гэта яна і ўсялякія плёткі, размовы, з-пад якіх так і лезе зайздрасць. Вось навіна, вось падзея. Мама? Ах, які букет! Хто это, Лена? Жаних. Ой, ну что ты говоришь, який жених? Правда, мама? Ай, Леночка, ну что тебе за охота меня мучить? Андрэй Бялугін толькі што зрабіў мне прапанову. Ой, няўжо? Не, ты жартуешь? Не верыш? А што ж тут дзіўнага? Да не, ты жартуешь, вядома, і больш нічога. Зусім не. Я нявеста, мамачка, я прыняла прапанову. Ой, Лена, перестань, пошкадуй мои нервы. Вядома, я не пайду за яго ні за што на свеце. Але дазвольце мне хоць крышачку памарыць аб багацці і пасмяяцца.
Гэтага смеха, мама, нам надоўга хопіць. Аднак, якія гэтыя людзі цяпер смелыя сталі. Як это можна, як это... Кто дома? Хто там? Николай Егорович, як нечакано, ну. А мы уж тут про вас надумали. Вось як. Ну, добрый день, Янурчик, добрый день. Добрый день. Ну, як з'ездили? Удачно? Вельми удачно. Ваше здоровье. Ай, нервы, як звычайно, не дают покоя. Ай-яй-яй. Здоровье Елены Васильевны. Ой, на мне квітнее. А я, поверите, убачила вас раптом, ну и просто вся, як разбитая. Ой. Ну, сідайте, прошу вас. Сідайте. Так недобра, Нина Александровна. Что тут доброго? А ці ведаеце вы, ад чаго гэта у вас? Ад дурнога выхавання. Что вы? У меня выхование было найлепшее. Не дурное, Ай. сентыментальнае. Страстныя парывы да ідэальнага ў жыцці. Ой, у жыцці ўсё рэальнае. Ідэальнага нічога няма. Вось і пойдуць расчараванне, расстройства нерваў. Вось ад чаго і мігрэнь, Ніна Александровна, ад узвышаных пачуццяў. Вас послухаешь, так вы уж наговорите. Эх, калі бы дзяўчат развівалі больш разважнасць і цвярозы погляд на рэчы, дык паверце, яны былі б шчаслівейшыя і ўжо, напэўна, больш здаровыя. Вы мне говорите, что хотите, только коли ласка, дачцы гэтых думок. Нина Александровна, калі вы жадаеце шчасця Леди Васильевне, дык вучыце яе браць ад жыцця толькі тое, што яно дае, і не марыць аб ідэалах. Як привяжется мигрень. Вы меня пробачьте, коли ласка, я пойду отпочну, а зараз Лена придет, а то такая мигрень. Боже, вы тут, а я і не ведаю, мама і не скажа. Да я давно ўжо. Калі вы з Петербургу? Учора раніцай. Ну як же вы смелі так доўга не з'яўляцца? Ну не прыкідвайцеся строгаю. Я ж не паверу, каб моя адсутнасць была вельмі прыкметнай для вас. Я думала, вы дзе-небудзь за акіянам. Ваше здоровье. Я кажу вам, што сумую. Что, без причины? Я сама не ведаю, што са мной. Смутак нейкі, нечым незадаволена, куды сцірвуся. От полноты сил. Вы як раскошная весенняя природа, что пасля яснага надвор'я раптам хмурыцца пачынае. Патрэбна навальніцца, хоть невеликая, каб разрадзіць накопленную электрычнасць. Вы думаете? Что, моя Андруша, бываю на вас? І вельмі часта ён мяне забаўляе. Закахаўся, мабыць, ды яшчэ як, не той, што мы. А як же? Ну, як улюбляюцца людзі неадукаваныя, ад усёй душы. Гэта значыць, ад усёй сваёй першабытнай дзікасці. Дарэчы, як вы да яго? Ну, ён нішто сабе, рускі маладзец, здаецца, добры і сумленны чалавек. Дык я вам яшчэ навіну скажу. Ён зрабіў мне прапанову сёння паўгадзіны назад. Браво! Браво, Андруша! А што ж вы? Я ад смеху гаварыць не магла. Малайчына, сапраўды малайчына. Уявіце, перад вамі купчыха Бялугіна. А я ў гэтым нічога смешнага не бачу. Я думаю, кожны, хто жадае вам добра. Але з чым жа ён пайшоў ад вас? Яму сказана, што падумаць, як звычайна гавораць у такіх выпадках. Але хопіць пра гэта. Раскажыце што-небудзь пра сябе. Што вы там бачылі ў Петербургу? Там, кажуць, шмат прыгоженькіх жанчын? Няўжо вы думаеце, што ў мяне, акрамя забаў, нічога ў галаве няма? У гэтым падарожжы я пераканаўся, што мне на душы нешта недобра. Ці паверыце? Першы раз у жыцці я балюча заўважыў нечую адсутнасць,
і пакутаваў. Перадо мной насіўся, не даваў мне спакою жаночы вобраз. Ён заняў мой мозг, усю душу. Але дазвольце запытацца, хто ж яна? Жанчына альбо дзяўчына? Яна... Так, яна дзяўчына. Дык яна же можа быць вашай. Боже мой, ды ці смею я, жабрак, марыць аб такім шчасці? Што я магу? Уціснуць у мізэрную рамку жыцця? Зрабіць жонкай, нянькай, эканомкай і загубіць? Загубіць стварэнне, у якім все прыгожа, все цудоўна, все музыка, і перасяліць яе на кухню? Да я сам люблю прихожойство всем, я сам артист. Володанне обожаемой жанчынай я не могу себе інакш уявіць, як у раскошнай абстаноўцы, як... Гаварыце далей. Ёсць блакітны неаполітанскі заліў, ёсць Сарэнта. Там, куды ни глянь, блакіт небёс і фіолетавыя горы. Вось там жыццё, там рай. Нездарма Італію так любяць паэты. Значыць, у вас надзеі няма? Надзея? Якая ў мяне надзея? Во мне шаленство. Я готовы на все, на всякие ахвяры, каб толькі вырваць гэтую страсть души. Але ўжо немагчыма. Позна ўжо. Одну мару я магу яшчэ захоўваць у душы сваёй. Якую? Няхай яна належыць другому. Так. Няхай яна належыць другому. Але няхай яна пакіне ў душы сваёй хоць маленькі куточак, дзе б я, пакутнік, змог знайсці для цябе адпачынак, прымірэнне з жыццём, асвежэнне. Но, вядома, гэта інтрыга патрабуе ад яе маленькай здзелкі са сваім сумленнем. Але калі гэта здзелка з сумленнем, дык гэта ўжо не маленькі куточак. Так. Але гэтая моя мара разлятаецца, як дым. Але хто ж яна? І вы пытаетесь? Вы не ведаеце? Няўжо вы хочаце, каб я назваў яе імя? Ці патрэбна? Не, не патрэбна. Так, і вось, каб замарыць, задушить гэтую страсть, я еду ў правінцыю. Поступлю где-нибудь на службу, куды-нибудь далей. І надоўга вы едзеце? Гады на 2, на 3, адкуль я ведаю, пакуль все уляжется, супакоіцца, пакуль авалодае сабой. Аднак бывайце, вам трэба падумаць над канчатковым для чалавека адказам. Андрэй жа таксама чалавек. Ну а мне... Прабачце. У мяне гарыць галава, мне патрэбна паветра. Приезжайте! Приезжайте сёння ж. Я вас прошу. Я вам загадываю. Добра. Калі вы жадаеце, я заеду. Да пабачэння. Якая рука, які цёплы энергічны поціск. Не бяжыце ад шчасця, адкіньце нікчэмную мараль. Бярыце ад жыцця тое, што яно дае вам. Не хавайцеся ад шчасця. Ой, як сэрца б'ецца.
Что за день для меня? І зараз приедет Андрей. Значит, сделка с сумлением, так ці что? Але что это со мной? Я першы раз у жыцці нібы пачынаю дваіцца. Але ж гэта слабасць, слабасць. Ён называе гэта слабасцю. Ён адзіны аўтарытэт для мяне. Так, гэта слабасць ёсць. Значыць, вырашана. Скончана. Трэба браць ад жыцця ўсё, што ён надае, а то потым плакаць будзеш. Ой, як неясна, як цёмна ўсё ў галаве. Ну, няхай. А там ужо што будзе, вырашыць само жыццё. Леночка, ну так что ж ты все смеялася, смеялася, а ему ж трэба якісьці адказ даць. Мама, а я іду за яго. Лена, боже, что ты, Лена? Ну что ж, мама, для мяне гэта партыя добрая. Мы живем на апошняе, а наперадзе нам пагражае жабрацтва. Ні да фізічнай, ні да разумовай працы я не здольна, я не так выхавана. А я хочу жыць, мама, хочу мець асалоду. Дык лепш уже ісці за Андрушу, чым увесь свой век сядзець у беднасці. Не наша сфера, мой друг. У іх же дикое жыццё, дикие норовы, боже мой. Ці зможаш ты хоть калі-небудзь яго полюбіць? А я, мама, постараюся прывыкнуць да яго. Лена, и ты отваживаешься? Боже, твой разум, твое хараство, кому? Ну что ты, мама, не плачь. Мой розум і маё хараство толькі зараз і знойдуць сабе месца. А паглядзіш, як я багата зажыву, колькі ў мяне будзе бліскучых паклоннікаў, які выбар будзе, мамачка. Леночка, вот что значит обставины. У іншым становішчы я б і думкі не допустила, каб ты, моя Лена, мой неоценный скарб. Пойдем, мама, пойдем, успокойся. Ой, Леночка. Пойдем, успокойся, Ой, приляжь. боже мой, моя дорогая Леночка. Ну, ничего, мамочка. Аднак нікога нема. Ой, люли, караул, батюшки мои, это все разбой, родимые мои. Ой, люли, караул, батюшки мои, это все Я, здаецца, розум пачынаю траціць патрошку. Таму нейкая песня лезе ў галаву не да месца. Ой, люли, караул, пфу. Ось Ілья сядзіць на козлах, шампанскае трымае. Вунь шэры нешта ўздрыгвае, вушамі варушыць. Эх, шэры, куды ты памчыш мяне адгэтуль? Добрый день, Андрей Гаврилович. Сідайте, прошу вас. Не, я такс. Сідайте. Вы зрабілі прапанову моей дачцы. Так точно, тому что любовь моя до Елены Васильевны. Яна еще такая молодая. Ну, я не такая матика примушать, воля яе. А я люблю свою Лену. Яна ее счастье. Ну, я только прошу... Нина Александровна, пожадана чуть ваше слово. Хай она сама. Я згодна. Елена Васильевна, чи верить? Я згодна. Нина Александровна, такое для меня счастье. Я вам отдаю все свое самое дорогое. Дорогое, дык и берагчы будем, як самое дорогое. Ну, кто теперь счастливейший за меня на свете? Знойдется кто-небудь. Немагчыма-с. Кинуся, возьму и кинуся з якой-нибудь звонницы. Тогда и веселье наше не отбудется. А я живым застануся, целым и здоровым, не хвалюйтесь. Нина Александровна, ну дозвольте по-нашему, с бокалами, по-русски, а? У нас ничего нема. Это так нечаканно У нас для нас. есть у запасе, и довольно достатково. Кузя, неси шампанское. Леночка,
А ты меня покинешь одну? Тебе, мама? Ніколі. Ты со мной, и это моя першая умова. Дорогая моя, золотая моя. Нина Александровна, прошу вас, за нашу будущую. Будьте счастливы, бережите ее. Аб гэтым ужо зрабіце ласку не клапаціцца. Елена Васильевна, цяпер наш. Доброе вино. Ничто, с вино як вино. А только мне сдается, что ўсё гэта один жарт. Дык і жыццё наше жарт. Жартуючы, люди живут и помирают. Мсье Еш! Николай Егорыч, голубчик, диво дивное, повіншуй, выпей. Выпить я выпью, а кого еще віншаваць загадаете? Повіншуйте жениха и невесту. Віншую вас, Елена Васильевна и Андрей Гаврилович. Дык вось як, Николай Егорыч, друг ты мне, друг один и навеки. Ты усему моему счастью головная причина. Ты же мне перший показал Елену Васильевну. Да я гэтага век не забуду. Дай. Для такого выпадку и вино новое потребно, свежее. Кузя, неси новое шампанское. Ён шчаслівы, як дурны школьник. Не осуждайте нас, Николай Егорыч. Як я смею суджать вас? Я могу только дивиться вашему розуму и геройству Елены Васильевны. А это не геройство. А что ж? Сделка с сумлением, про якую вы говорили. Я не хочу пройти мимо и хочу взять от життя все, что оно дае. И открыть двери рая тому, кто так долго покутует каля их порогу? Теперь мы с тобой выпьем по души без фальшу, як сябры, як браты, за дорогое, неоценное здоровье Елены Васильевны. Няхай золотое жыццё ваше, Елена Васильевна, завсёды скрыцца, як гэта вино. Я говорить не умею, але няхай жыццё маё вам засведчыць, як моцна я люблю вас, і што няма таго на свеце. Нема таго на свеце. Збіўся Андруша. Пачакай. І няма таго на свеце, як Бог свят, чаго б я не зрабіў, каб хоць крышачку заслужыць любоў вашу. Что ты, мама? Что с тобой? Изноў нервы? Ах, Леночка, я не могу себе даровать. Я так неразумно зрабіла. Что такое? Ах, Лена, я запросила гостей, и старые Белугины будут. А коли запрашаць гостей, так трэба ж, гроши позычить. Ды наладить баль? Не-не-не, баль не баль, а пристойный вечер все ж таки трэба было зрабіць. А то наговорили усім, что выдаю дочку за миллионера. Все приедут, чекаючи чегось особливого. А что у нас? Что у нас? Вось мы гэтага миллионера и покажем. А что ж яшчэ? Ах, Леночка, тебе все жарты и жарты. А мне неприемно. Ты ведаешь, як мне неприемно? Скажите, коли ласка, ён без церемонии просто. Нічого. Куды вы? Сюды без дозволу не ўваходзяць. Нічога. Зараз же выйдзеце. Што вам трэба? Справа ёсць неадкладная. Я учора забыўся. Можа, грошы патрэбны? Нельга сказаць, каб вельмі былі патрэбны. Да вы прабачце, я не з тым, каб усяк бывае. Фрукты, альбо віно, ці што іншае. Вось. Толькі, каб усё самае рэдкае, чаго і на свеце не бывае. І, калі ласка, не шкадуйце. Калі яшчэ што спатрэбіцца, толькі адно слово. Мама, вось. Фетво препаратив Сантердель. Але стан. Ах, Леночка, який ён милый.
А вы даремно турбуетесь. Яны, правда, нам не лишние. Я вам вельми удячна. Ах, Леночка, який он милый. Ну идите же, мне соромно. Да не, як гэта ісці? Гэта вось вам, Елена Васильевна. Приданое. Каб не сказали... Что такое? Билеты именные ваши. А на что яны мне? Что мне з імі рабіць? Усё, что пожадаете. Тут 75 тысяч. Так много? Не-не, я не возьму. Да як гэта много, вы меня крыўдзіце. Не, мне боязно. А чаго іх баяцца? Ну, пакладзіце іх. Яны будуць ляжаць сабе ціхенька, а ў выпадку патрэбы саслужыць вам службу, якой загадаеце. Ха, не лішнія. Які вы добрый и высокородный чалавек. Да ну што там? Грошы гэта само сабой і гаварыць няма пра што. А вось гэта прашу прыняць як падарунак ад жаніха. Брыльянты. Вось будьце ласкавы надзець іх сёння. Яны пры свячах і заіграюць. Але на што так много брыльянтаў? Гэта ж вельмі дорага. Да што ж вы сябе так недорага цэніце? По-мойму, дык для вас нічога дарагога няма. І брыльянту месца патрэбна, а калі на вас брыльянты, дык яны самі радуюцца. Не яны вас упрыгожваюць, а вы ім цану прадаеце. Мерсі, мерсі, вельмі міла. А хто выбіраў? Сам у Фульда. А, у вас і густ ёсць? Да по невесте уже можно мерковать, что у меня густ есть. И доступность. С каждой минутой новые якости открываются. Хутко, я думаю, наши будут. Ой, а я еще не одета. Поспейте, яны ненадолго, только на вас глянуть. Дык вы уже им ва ўсім бляску. Вельмі прошу вас. Не турбуйтесь, гэта уже не ваша справа. Ой, а якая вы ў гэтым уборы? Ужо вельмі... Смертухна моя падыходзіць. А хто сказаў, што глядзець не буду? Ды ніякай магчымасці няма ўцярпець. Вось плечка прасвечвае. Да і што ж гэта такое? Калі б толькі адважыцца. Што? Вуснамі. Ну, цалуй і марш. Лячусь. Леночка, покажи, что я тебе подарю. Вось паглядзі, мама. Ах, якое хараство. Як это, напэўна, дорага. Вядома, дорага. А вось гэта А что? даражэй. Что это? Что еще? Вось на, палічы, мама. Билеты купецкого банку. Ой, по 10 тысяч. Боже мой, Леночка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5. Ой, 75 тысяч. Так это ж целое багацце. Ну, не вельмі вялікая, ўсё ж таки багацце. Ох, якая нечаканая радость. Радость за тебе, дитя мое. Значыць, галоўнае зроблена. Теперь, чтоб там не здарылася, мы с тобой забяспечаны. Ты возьми, схавай их спатрэбіцца на чорны дзень. Бачыш, я не здарма ахвяравала собой. Цудоўная ты моя золотая, моя головонька. Ах, Леночка, як я рада, як я рада. Лена, а что это? Я, мабуть, больше малодушная, чем ты. Ну, я просто готова скакать от радости, глядячи на такое багацце, а ты нават не усміхнешься. А гэтыя грошы не ўсё для мяне. Мне гэтага мала. Я яшчэ маладая, мама, я не жыла, мяне вабіць жыццё. Ну, вядома, ты все ж таки ахвяра. Не тое, мама, не тое. А что же еще, мой друг, что? Мама, давай договоримся так. Ну, калі ласка, аб чым? Хутка я стану богатай і незалежнай жанчынай. Твае клопаты, твоя апека надо мной скончыліся. Але я хочу, каб мы с тобой любілі адна адну па-ранейшаму, і таму я прашу цябе, каб ніводнага скосага позірку, каб ніводнага папроку, калі... Что?
Што калі? За одно толькі багатае жыццё я б ніколі не аддала сябе. Я хачу быць вольнай, мама. Ой, Леночка, ну мне патрэбна толькі адно, каб ты была счастлівай. Ну што ж, пастарайся быць счастлівай. Постараюся. А теперь пора одеваться. Я невеста, мамочка, и хочу быть прыгожей. Ну. Аднак, якія гэтыя дзяўчаты, як я пагляжу, цяпер смелыя сталі. Як рашуча яны переступаюць гэты парог. А мы-то бывала, боже мой, колькі слёз, колькі гора. Ой, здаецца, нехта прыехаў. Добра, каб хто з блізкіх. А, гэта Николай Егорыч, свой чалавек. Николай Егорыч, добрый день. Добрый день, Нина Александровна, добрый день. Прошу ласка. Дякую. Заходьте, у нас Дякую. еще никого нема. И можем посидеть, поговорить. Лена еще опранается. Ну что, дякую. Стомились, а? У вас теперь великие клопоты. Ну что вы. Клопоту у меня зараз амаль нема. Что ж так? Ось так. Дякуючи щедрості і високородству милого Андрея Гавриловича. Он же целое богатие. И он 75 тысяч подарил Лене. Ну и что? Да ці то яшчэ будзе ад яго. Толькі умеючы себе павесці з ім. А як это умеючи? Достойно. Не радоваться, не здзіўляцца яго падарункам, а прымаць іх равнодушна, як належнае. Трэба, каб ён адчуў, што все яго дары нішто у параўнанні з тым, што вы яму далі. Но адным словам, трэба яго так вытрымаць, каб ён са здавальненнем вазіў ваду, калі яго запрагуць, а? Так, Ніна Александровна, вы стварылі сабе шчаслівую будучыню, але трэба прызнацца, вы дорага за гэта заплатілі. Я шукала счастливой будучыні не для себе, а для дочки. Но про яе не клапаціцеся, яна разумна, я думаю, створыць сваё шчасце. У яе становішчы толькі трэба А что трэба ў яе становішчы? адмовіцца ад ідэальных поглядаў і лягчэй глядзець на розныя абавязкі. Ой, аднак, які вы небяспечны чалавек. О, занадта много гонору для мяне. Все, што я магу чырванеючы прызнаць за сабою, гэта толькі невялікі практычны розум. Ах, Василена, вы мяне уже прабачце, я пойду поколпачуся по гаспадарцы. Мой гонор кланяцца. Самы ранні госць. Я рада, што яшчэ нікога няма. Мы зможам пагаварыць. Якая вы сёння чароўная. Так, я пастаралася трошки прыбрацца, але сёння не для вас. Я сёння дебютирую вельмі цяжкай ролі і хвалююся, бо не ўпэўнена ў сваіх сілах. Вельмі натуральна, все дэбютанты хвалююцца. Жыццё не варта таго, каб над ім задумывацца, яно нішто іншае, як камедыя. Няўжо толькі камедыя? І вельмі-вельмі несур'ёзнае. Што ў вас сёння? Па-першае, будзе з'яўленне бацькоў Бялугіных. Так. Па-другое, прыедуць нашы добрыя знаёмыя. Бялугіны, вядома, будуць разглядаць мяне, нашы знаёмыя Андрэя Гаврылавіча. Ну, так. Усім будзе цікава заўважыць на маім твары сляды душэўнай мукі, але ніхто нічога не заўважыць, я застануся загадкай. Браво! А каб мець больш вольных мінут, я распарадзілася наконт музыкі, будзем танцаваць з вамі. Прызнаюся, мяне ўсе гэтыя цырымоніі вельмі стамляюць. І я вырашыла адразу ж пасля веселья ехаць за мяжу. Як вам падабаецца мая ідэя? Цудоўна. Я ўжо гаварыла ўчора Андрэй, ён згоден, але па сваіх справах ён не можа паехаць надоўга. Ён толькі праводзіць мяне і прабудзе са мной тыдні 2-3, а потым вернецца ў Маскву, а я застануся з мамам. Я рады за вас, што вам гэта прыйшло ў галаву. Гэта вельмі шчаслівая думка. Ці не пажадаеце і вы з намі? Я вас запрашаю. Дякую. Дякую.
Я і сам давно марыў аб такім падарожжы. Мама будзе пры вас, альбо вы пры маме? А хіба гэта перашкаджае? Мама мяне ніколі не абмяжоўвала і далей не будзе. Гэта добра, што Андруша едзе з вами. Чаму? Ну, трэба ж яго патрошку прывучыць да той ролі, якую ён, прабачце, якую вы прымусіце яго іграць у далейшым. Якія жорсткія гэтыя словы. Вуляве вулю Жорж Дандам. Леночка, Лена, Белугины приехали. Пройдите наперад, ці застаньтеся тут. Мама, напэўна, прывядзе іх сюды. Ідзіце адны, я прайду тут і з'яўлюся ў зале, я ход ведаю. Так. Пакуль справа ідзе добра. А далей, вядома, пойдзе яшчэ лепш. Галоўная справа скласці план. А будаваць ужо не цяжка. Коли ласка, прошу вас. Дякую. Заходите сюда. Прошу вас. Тут у нас утульный семейный покой, и муж будильник свои. Ах, я так давно хотела с вами познакомиться. Так рада. Так, хоть нечакана, неспадзявана, але неабходна пазнаёміцца, нельга без гэтага. Привёў Господь. Нос, любіце да мілуйте, даруйте, якія ўжо ёсць. Коли ласка, прошу вас, седайте. Дякуем. Седайте, Дякуем. прошу. Дякуем. Леночка, Андрей Гаврилович. Я еще не ведала вас, не бачила вас, а полюбила уже. За что ж бы это вам полюбить нас? Ну, ваш сын и моя Лена, это так близко нам, а я так люблю мою Лену. Ну, то яны, а то мы. Вядома, дай Бог ладу і нам, а ім любоў ды згода. Ой, я спадзяюся, у Лены такі цудоўны характар, у яе такое добрае сэрца. Мама, ты мне приписываешь якости, яких у меня нема. Ах, боже мой, Леночка, ты еще молодая, ты еще не ведаешь себе. Коли у вас вышло такое пагадненне з Андрушем, так полюбите его. И он у нас таки добрый, а нам бы глядеть на вас да радоваться. Дозвольте. Без любви и без згоды, что и казать. А трэба по закону, каб жонка боялася и любила мужа своего. Вось мы, напрыклад, з Настасьей Петровной 30 гадоў прожили. А гэтай музыкі, каб гвалт крычаць, не бывало. Не-не-не. Вылаешся часам под гарачую руку змоўчыць, а ўжо наконт там здрады якой, так барані Божа, не бывало. Не-не-не-не. Я топор, а яна пила наконт гэтага, калі што якое. Вот так. Каб вы ведалі маё жыццё з мужем. Я его поховала 3 года назад. Ах, мы так дружно жили. Мама, нехто приехал. Леночка, иди сустрень. А ў гэтым месцы столь протекае. Ах, и не глядите, коли ласка, не варта. У нас кватэра вельмі дрэнная, ну и мы ее не задоволены. А скажите, якая плата ад вас? Ну, платим мы вельмі дорого, 800 рублёў у год. 800 рублёў? За такие хоромы дороговато. Софья Николаевна, приехали. Так, приехали. Пробачьте меня, мои дорогие. Я вас покину на одну минуточку, на одну только минуточку. А ничего, мы и одни посидим. Коли ласка, без церемоний, без лишнего клопоту. Я в один момент. Мне еще так много хочется с вами говорить. Я в один момент. Аб чым гэта гаварыць?
Здаецца, перагаварылі ўсё непатрэбнае. А патрэбнага ў нас такі не бывала. Так што і гаварыць няма аб чым. Ну, здаецца, яна дама простая, ветлівая. Ахі ды охі. Нібы яе хто на агні падсмажыў. Ой, ну як, Гаврила Пантелеич, Што? на твае вочы. Чаго? Нарачёная дачка наша. Пышнасць, форс. Ну, а што далей, такі не вяду. Ах, вельмі ж у ёй гэтая раскошнасць. Нібы яна не дзяўчына, а дама якая высокая. А як смела маці адказвае. Так і адрэзала. Таму што ты дурніца. Цяпер і навука ў тым, каб у кішэню па слову не лезть. Ой, ці будзе яна любіць яго? Гэта яшчэ бабка надвае варажыла. Паганяе яна яго як міленька, ось пабач. Як гэта? Па ўсім, відаць, я так думаю. Друга яна сабе завядзе, а друг гэты самы у мужа за спіной будзе яму рожкі строіць, носы наставляць. Ой, як же гэта Андруш Таню памяняў. Настасья, ты што, наказ мой забыла? Маўчу, сэрца надрывае. Ну, ціха ты, ціха. Маўчу. Вось што, а ці не пора госцікі дадому? Што ты, Гаврила Пантелеич, пасядзім яшчэ хоць трошкі. Пакрыўдзяцца. А калі нам тут рабіць няма чаго, калі мне не па душы, паехалі. Гэта ж канфуз. Ну, маўчу. Пробачьте мне, мои дорогие, что я вас покинула. Мне так соромно. Нічога, нам, аднак, і пора дадому, час позні. Что вы? Вы нас покрыўдзіце. Ён у мяне такі чалавек, Гаврила Пантелеич, ніяк не можа доўга, непрызвычайны. Непрызвычайны, просім прабачэння, просім. Ну что ж, я вас примушать не смею, мои дорогие, як пожадаете. Только дозвольте шкадаваць, ну и спадзявацца, что ў наступны раз я и сама до вас. Милости просим. Я так шкадую, так шкадую. Калі ласка, не турбуйтесь. Елена Васильевна, дозвольте. Мели ласку сами бачите. Что скажете? А что и казать? Ослепли, браток, ослепли. Настасья Петровна, поехали. Иду. Ну, я вас провожу. Калі ласка, не турбуйтесь, а не то. Не, я вас провожу. Мне так болюче, так болюче. Андруш з Еленой Васильевной нехай застанутся, нехай забавляются. Иду. Ой. Вы думаете, Елена Васильевна, что я не разумею, что я не варты вас? Что гэта толькі одно маё шчасце такое незвычайнае? Яшчэ невядома, хто каго варты. А і ў мяне ёсць. Шмат чаго ёсць, хіба толькі не захочаце заўважыць. Пажывем, пабачым. Толькі цяпер я вельмі саромеюся. Што так? Проваліўся б, здаецца, скрозь зямлю. Усе на мяне глядзяць, а я не павярнуцца, ні слова сказаць. Шклянку летнюю упусціў. Чай нейкай даме на платье пролил. Гэта нічога. Вядома, лепш шклянак не упускаць і плаціў не абліваць, а сароміцца няма чаго. Як умееце, так і трымаецеся. Я гэта разумею. Я уже цяпер... А зараз для куражу бакал шампанскага вып'ю. Падтрымалі вы мяне. А вось многа пацалункаў і наогул пяшчот я не люблю. І яшчэ вам мой наказ. Не ходите вы за мной следом. Трымайтеся крыху далей. И не подойду теперь. Человек! Дай сюда, браток, бутылечку шампанского. Калі будем танцевать, можете только кадрыль. Слухаю. Не могу. У апошні раз. Эх, и для чего уся гэта канитель? Ну, дай смяротная. Узять бы саночки, да устрельну на своих шерых. Эх, морозик, пунцовые щечки. О, вот и Николай Егорыч. А ну-ка, сходи, брат, сюда и... Ой, задушишь, все. Пусти. Эх вы, слабость, волость. Ну, сядай, выпьем. Человек!
Ну-ка, послужи. Наливай бокалы и выметайся. А бутыльку покинь. Ну, давай, от души. Скажи ты мне, ты человек разумный, адукаваны. Любить я на мяне ці не? Ну, калі цяпер яшчэ не любіць, дык пасля полюбіць абавязкова. Чому так? Потому что силы, свежесть, чего же еще? Як там уже не финти перед жанчиной, а коли натуры маловато, так немного возьмешь. А у вас этой здоровой любви... Да уже коли душу за яе покласти, альбо у обдымки взять моцно. Да гэтага у нас столько, что и девать не ведаем куды. Ну, добра, а сумление у тебя есть? Коли ж мы... Ты гэта аб чым? Ну, а развитание с холостым жыццём. Холостяцкая гулянка. И цудоўна! Дык распарадзіся, вось, трымай грошы. Толькі ўжо каб у прысядку с тобой танцевать. Прабач. Слухай, ты ведаешь что? Ты уже выказывай свои почуття як-нибудь иначе. Зараз пойду запрошу танцевать якую-нибудь паненку. Куражу хапае, толькі ўсё кислятина нейкая. О! Та-да-ра-та-да-ра. Милый, милый, что за Андруша у меня? Только якія у яго далані. Вось гэтак, барані Божы, попадешься. Да нет, тут подумаешь. Я трачу розум. Я просто зарыдать готова. Что с вами? Я не вытрымліваю сваёй ролі. Я то вясёлая да істэрыкі, то не чую, што мне гавораць. Что за ажитация? Я от вас не чакаў. Будьте разумной. На што я сілы трачу? На што я сілы трачу, скажыце? Ну, на той, каб падыхтаваць сабе прыемнае жыццё ў будучым. Я вас узненавижу. Все гэта фразы, холодные фразы. Я яшчэ не дайшла до таго, каб прытварацца по холоднаму разліку. Дзе мне падтрымка? Дзе тая страсць, для якой я іграю камедыю? Дзе яна моя апора? Іначе я раблюся сама сабе агіднай. Ну, что мне яшчэ патрэбна? Я люблю вас. Я люблю боль за сваё жыццё. Але хіба тут час і месца? Ну вось, толькі гэта мне і патрэбна. Даўно бы, даўно! Цэлае жыццё не варта гэтай хвіліны. Андрэй. Ён бачыў. Нічога. Няхай прывыкае. Прилашчыць яго трошку. Вось і все. Трэба папраўляць справы. Цяпер я зноў набралася сілы. А вось зараз будзе праверка. Мне здалося. Мне здалося. Да не. Я ж бачыў. Тут. Тут. Господи. А можа, сапраўды здалося? Аб чым вы? Аб чым? Хіба женихи задумываются? Что за грозная хмара на чале вашым? Так. Мне нешта здалося. Здалося! Не тое, што мне Агішын руки цалаваў. Зараз жа выклікаць яго на дуэль. Хоць я яшчэ не ваша. Хоць ён, як стары знаёмы, мог горача пажадаць няшчасця і цалаваць мои руки, але вы павінны яго выклікаць і забіць абавязкова. Калі так, даруйце. Ах, як гэта міла. Ён раўнівы, ён Атэлла. Значыць, ён і надалей будзе раўнаваць.
Мне гэта падабаецца. А хто раўнуе, той любіць. Вось усё і звалілася. Вы ўсё можете. І загубіць і ашчаслівіць чалавека. Гэтая ручка. Одно слово ваше. Што хочаце, тое са мной рабіце. Пойдзем танцаваць. Старые с фабрики приехали. 2 раза присылали доведаться, тихутка дома будет. Где вы бачили? Тихутка дочакаетесь. За город кататься поехали. Може, при старых притихомириться трошки. А то же это покарание Божие. Каждый день. Альбо с рання до позднего вечера, альбо с вечера на всю ночь. А ты сяди до раницы, не спи, чакай. И чего эти портреты сняли, а? О, Настасья Петровна з'явилась. Ой, чакала, ды ўжо сілы не стае. Сяджу ля вакна і гляджу, як сыч. А цяпер, мабыць, хутка прыедуць, бо калі на вечар куды, дадому заедуць перапрануцца. А як зваць тебе? Прохором, сударыня, клічуць. Прохор? Так. Дык гэта ты, Прохор, Андрушу, адзееш? Не, у іх свой камердинер ёсць. Моя справа передняя, покои, каля стола, а чимало справы. А спять яны дзе? Спять? Андрей Гаврилович вось тут у сябе на сваёй половине. А Елена Васильевна у сябе на сваёй. Як? Асобна? Так точно, асобна. І няўжо ўсё так? І ўсё так, як у паноў. Звычайна 2 половины. Дык же муж і жонка адно, які ж тут 2 половины. Калі Бог з'яднаў, на што пополам дзеліць? Это не наша розуму справа. Відаць, так трэба, альбо так лепш, альбо мода такая. Хто б іх прымусіў? Ой. А ты не манишь, Прохор? Даруйте, а мне што? Звычайна 2 половины. І госці, калі да Андрея Гаўриловича, альбо па справах, яны таксама прынимаюць у сябе. А калі да Елены Васильевны, яны таксама у сябе. І госці розныя? Розныя. А як раніцай чай? Заўсёды паасобку. Таму што Андрей Гаўрилович раней устаюць, чай п'юць, а Елена Васильевна пазней паважаюць каву. О, ты. А обедаюць як? Ну, гэта уже разом, усюды так. Ну то-то ж. А то гэта ўсё роўна, што чужыя. А жывуць яны у згодзе? А гэта мы знаць не можем. Таму што редка іх і бачыш, толькі за столом. І зноў жа, калі Андрей Гаўрилович вечарам пажадаюць спакойнай ночі, дык яму ручку даюць пацалаваць. А раніцой з добрым ранкам таксама ручку. Усё ручку ды ручку. О, здаецца, прыехалі. Гамонка чутна і дзвярыма бразгаюць. Дык я ў Андрушавы пакой пайду. Калі гэта мой стары, дык ты не кажы, што я тут. Не кажы. Слухаюсь. Пустите, я вам кажу. Пустите, ну что вы робите? А что такое, нічога? Ну, я ж не дитя, хіба можна носить на руках, да еще и на лесу. Нічога, своя ноша не тягне. Ой. Я вас і далей хацеў несці. І каб не вырваліся, данёс бы. Куды гэта далей? Да самага да месца. Да якога месца? Стаміліся ж, адпачыць захочаце, дык я просто у спальню і хацеў даставіць. Ах, вось як. Я сама дойду до пабачэння. Куды ж вы? Я пойду перапрануся. Не-не-не, идите на свою половину. Толькі ўсяго. А что ж вам яшчэ? Бывайце. Аднак, што ж гэта за тыранство, Елена Васильевна? Якое тыранство? Ах, пакіньце, калі ласка. Не, як пакінуць. Пагаварыць трэба, я жадаю. Пасля як-небудзь. Не выбачайце. На што ж адкладваць? Вельмі накіпела.
Вось ужо скоро месяц, як вы маёй жонкай лічыцеся. А ці жонка вы мне? Якое маё жыццё? Я ж вас любіў. Вышэй за ўсё на свеце ставіў. Вы думаете, лёгка мне цяпер гаварыць у вочы, што вы мяне ашукалі? Да вы разумееце, душу Ах, аддаў! цішэй вы, калі ласка. Да што мне цішэй? Я ў сябе дома. Я з заміраннем сэрца прасіў рукі вашай. Вы мелі ласку згадзіцца. Значыць, стоячы пад венцом, абяцаючы перад Богам быць мне жонкай, вы задумалі на ўцеху сваім прыяцелям зрабіць з мяне блазна? Што за глупства вы гаворыце? Да не глупства, ўсё так точна, хіба я не бачу. Вы сёння не ў настроі. Не, я даволі спакойны. Але калі мяне што за сэрца возьме, дык я з вамі не так загавару. Але не дай Бог нам з вамі гэтага дачакацца. Думай, не думай, а справы дрэнь. Пайсці рахункамі заняцца. Андрушенька! Мамонька! Ну вось, дзякуй Богу, нарэшце вы сабраліся. Ой, чула твой голос, ды боялася ўвайсці. Думала, з кім чужым размаўляеш. Я самім, Андруш, приехала. Самім. Всё хварэў. Ды вось сабраўся з табою аб справах гаварыць. Ну, обрадовали, мамонька. Андрушенька. Чайку не загадаете? Не, хіба толькі на хвіліночку. Ну, сядайте, поговорим. Вельмі ўжо сэрца рвалася. Ну, дай мне хоць паглядзець на тебе. А я ўсё такі ж, мамонька. Не, Андрушенька, не. Ранейшай красы тваёй не засталося. Што з табой, Андрушенька? Нешта ты схуднеў, голубок. Да не, мамонька, гэта вам здалося. Ну, расскажи. Расскажи мне про ваше жыццё-быццё. Расскажи. Живем. Нічога. Весялімся. Вот так-то яно так. Да и нешта гаворка твоя недобрая. Ты б толком поговорил бы со мной. А вось прыйду до вас униз, тады і поговорим. Вот тады з-пад венца. Бачить вас Бог не привел. Сам занедужил, меня не пускае. Стаў скардзіцца, что ты его забыў да кінуў. Ой, Андрушенька, не трэба было б, а скажу. Не бацькоўскае ў ім пачуццё гаворыць, не бацькоўскае, а за кішэнь баіцца. Хіба я не разумею? Мы да бацькоўскай ласкі не прывучаны, да і ніколі яе не бачым. Андрушенька. Ласкай-то з нашага брата хоць вяроўкі відь. Як сырамяты выжывуць? Як Таня? Ты помнишь? Жыць-то мучны купец да яе сватаецца. Гэта я чуў. Няхай бы хоць Бог ёй шчасце даў. Ой, няўжо сам? Так, відаць, ён. Ой, вынеси, заступница. Калі ласка, мамонька, сюды, там коридором пройдете. Калі ласка, таточка, калі ласка. Дык вось, надумаў пабываць у Москве. Паглядзець, як вы тут. А мы нішто сабе, дзякуй Богу. Сядайце, милости прошу. Чайку не загадаете? Прошу. Присесці присяду, а чаю не трэба. А я вось, брат Андрей, задумывацца пачаў. Што ж так, аб чым? Хворасць адольвае, да і дух не той, не ранейшы. На што, думаю, для чаго? Суета суетуся гэта. Хачу, брат, аб збавенні душы падумаць. А то надыдзе час волі Господняй, і пакаяцца толком не паспееш. З чаго ж такія змрочныя мыслі ў вас? Весяліцца мне нечага. Калі сілы няма,
Дык без помощника дрэнна. А я на что? Ну где уже тебе там, где? Не, брат Андрей, не туды справа поехала, не туды. Чаму ж так? Я пры справе быць магу. Ты-то можешь, але принцесса твоя, ці не занізка для яе будзе. Гэтая справа да яе не датычыцца. Ну да як же, яна у тебя, напрыклад, такое пирожное, сядзіць і на фортепіяне грае. А ты з фабрыкі, з фарбавальні ў залу валіўся, як блазнюк той. Так што адно да другога не падыходзіць. Нічога з. Калі ім не пажадана, я адзін паеду. А яны могуць у Маскве застацца. У канторе непарадкі. Кнігі запушчаны, прыказчыкаў паразганяў, прыбыткі дрэнныя. Гэта ўжо зусім нядобра. Пакуль ты наглядаў, усё было ў найлепшым выглядзе. А цяпер дайшло да таго, хоць прыкончыць фабрыку. Гэта ў самы раз. Да не, як можна. Справа-то мільённая. Мільённая, Андрей. Гэта вам усё суета. А я чалавек малады, я жыць хачу. Ну дык заходзь заўтра раніцою. Мы з табой аб усім і пагаворым. Не, вядома, трэба прыставаць куды-небудзь да аднаго берага. Панам мне не быць, дык хоць купцом застацца прыстойным. Прохар! Не пускаць да мяне нікога. Ніводнага чалавека. Слухаюсь. Слухаюсь. Кто был тут? Настасья Петровна, Гаврила Пантелеевич с фабрики приехали, для Андрея Гавриловича заходили. А где он, Андрей Гаврилович? У себе в кабинете. Загадали не турбовать, справами занятые. Да мяне апрача Агішына нікога не прымаць. Слухаюсь. Мама, что ты такая кислая? Ой, Леночка, помираю от мигрени. Да и ты сегодня так само нечто не у настрой. Мне тяжко. Мне сумно. Мне надокучило мое жыццё. Ах, Леночка, як я за тебя покутаю. Ты начинаешь раскаиваться. Это жудасна. Я прачувала, што паміж вамі не будзе нічога агульнага. Ты ж, здаецца, да гэтага часу ніколечкі не сышлася з ім, а? Так, ён мне чужы, зусім чужы. Я заўважаю, што ён больш разумны, чым я раней пра яго думала. У ім ёсць рашучасць, адвага. Я паважаю яго, і нельга сказаць, каб я была да яго абыякавай, нейкай цёплай, як бы сваяцкае пачуццё ёсць да яго. Ну так што табе яшчэ, Леночка? Ах, мама! Ну ты яго паважаеш. Ну гэтага, здаецца б, даволі. Для мяне мала. Чым усё гэта скончыцца? Не ведаю. Апрача таго, ёсць яшчэ перашкода. Мама, я тебе падманваць не буду. Сёння павінен вырашыцца мой лёс. Можа, я зраблю дрэнна, але ты не праклінай мяне, а прабач і пашкадуй. Лена, дитя моё, что у тебя в голове, Леночка? Пан Агішын! Проси! Мама, гэта я так не стрымалася. Ты иди до себе, прыляж. Мы с тобой пасля поговорим. Ну, добре, иди, мамочка. Леночка, я зараз пойду. Ах, Лена, я веру, что ты меня пошкодуешь. Иди, мамочка, иди. Иди. Ваше здоровье? Як заўсёды. Злітуйтесь, Елена Васильевна. Полову моих приятелей начерзел вар'яцкий дом. Только и размов, только и пытанию, что про вас. Я не такая малодушная. Меня гэта не радуе ніколькі. Наадварот, я пакутую, я вельмі пакутую. Что с вами? Это меня полохае. Я, патарапіўшыся, не падумаўшы, зрабіла самы важны крок у жыцці. З першага ж дня мяне пачало мучыць раскаянне. Калі я кінулася ў гэта жыццё,
Я зразумела, што задача, якую я ўзяла на сябе, не па сілах мне. Я не тая, якой я сябе уяўляла, я лепшая. Вам трэба адпачыць. Хутка мы з вами за мяжу пад чужое неба. Вернетеся в адтуль бадзёры, весёлый. Але я прытварацца не магу і не буду. Боже мой. Ну, паглядзіце на іншых жанчын. Ну, як лёгка яны. Не кажыце мне пра іншых жанчын. Я не хачу іх ні судзіць, ні браць з іх прыкладу. Я адчуваю ўсёй сваёй істотай, што магу належыць толькі аднаму, іначай гадка, агідна. Все яшчэ маральнасць, все ідэалы. Альбо вы істоты незвычайныя, альбо я зусім не разумею жанчын. Ну, по-моему, што за любоў, што за страсть, без інтрыгі, без правіннасці? Ды правіннасць ужо зроблена. Ды не толькі правіннасць, злачынства. Ну, хіба не злачынства тое, што я зрабіла з Андрэем? Я знарок падманула яго. Любячы другога, я зрабілася яго жонкай. Праўда, па прозвішчу толькі. Але ж гэта прозвішча чужое. І багацце, якім я карыстаюся, чужое. Гэта ж крадзеж. Чаго ж вы хочаце? Чаго я хачу? Так. Я скажу ўсім і скажу рашуча. Я хачу адкрыта разысціся з мужам. Гэта ж ганьба! Так, ганьба! Я хачу, каб усе ведалі, што я такое. Так, але я не разумею, што ж рабіць. Ну, скажем так, заўтра-паслязаўтра мы з вами ўдваіх за мяжу. І у вас гэта што? Вырашана? Так, вырашана. Але што гэта? Вы, здаецца, спалохаліся? Не, але такі крок трэба ж падрыхтавацца, трэба абдумаць. Вынікі вельмі сур'ёзныя. Абдумаць? Вам трэба яшчэ абдумаць. За себе, боже мой. Зразумейте, за вас. Такія рэчы пад мінутным вспышкай не робяцца. Тут трэба ўсё... Мінутная ўспышка. І вы асмеліваецеся называць гэта мінутнай ўспышкай. Прабачце. Даруйте, я... Не, вось што. За себе на все готовы. Я памерці готовы за вас. Але любячы вас, я даражу вами, не пакойся за кожны ваш крок. Я хочу бачыць самую далёкую будучыню і ведаць самыя крайнія вынікі. Даволі? Хопіць. Я веру вам. Цяпер я таксама бачу, што і мне трэба падумаць. Да вы зразумееце же, што... Здароў, дружа! Наше вам шанаванне. Што з табой? Ты яшчэ ад маскарадаў не апамятаўся? Не апамятаўся. Ад усіх маскарадаў апамятаўся. Шмат я іх бачыў. І учора, і сягоння. І ў маскарадзе маскарад. І дома маскарад. Што за размова, мой друг? Ты нечаму схваляваны? Засмучаны? Гэта ўжо моя справа. Я хацеў з вами, Елена Васильевна, уласна з вами пагаварыць, але мы яшчэ паспеем. Заўсёды можам. Свае людзі. Даруйце, што перашкодзіў. Можете працягваць вашу размову. Так, ну минута, здаецца, не зусім зручная, каб нам з вами працягваць пачатую размову. Заўтра, альбо гэтымі днямі мы адновім яе. А ці не будзе позна? Не, некуды спешацца. Ну, вы супакойцеся. Так. Цудоўна. Смелы і рашучы крок у жыцці. Гэта вельмі добра. Мы поедем с вами. Поедем. Не, ну мы поедем. Поедем.
поедешь ты. Не поедешь. Бачу я теперь тебе. Боже мой, и дзеля яго столькі пакут. Але дзе я? Што я? Навошта я тут? Боже мой, якое я няшчаснае стварэнне, якое нікчэмнае. Не плачьте. Я вас зараз утешу. А гэта вы? Што вы? Вы плачете, может, з прычыны таго, што абмежаванне адчуваеце. Дык я вам свабоду дам. Ды і мне яна патрэбна. Як бы вы мяне не лічылі дурнем, блазнам, гэта ўжо ваша справа. Толькі ж і блазну адпачыць трэба. І давайте мы з вами адкрыта, ад чыстага сэрца, значыць. І слоў будзе немного, на што яны? Усё наверх выйшла. І тайны вашы, і любоў ваша. А да каго пра гэта гаварыць не трэба? А на што вы мяне ў гэтую справу заблыталі? Гэта ўжо няхай пасля Бог рассудзіць. А цяпер нам адно. Каб кожнаму па сваёй дарозе. Каб адно другому не перашкаджаць, і цудоўная будзе справа. Вы паедзеце сабе з ім удваіх за мяжу, як вы мелі ласку збірацца, грошай у вас хопіць. Даруйце, я вас грашыма не папракаю, я вам нават вось што скажу. Калі мала будзе, яшчэ возьміце. Душы не шкадаваў для вас, дык няўжо грошай пашкадую. Так што зрабіце ласку ехаць. А я ўжо... я ўжо сваю мяжу знайду. А вам і не цікава, да і ведаць пра мяне няма чаго. Толькі, любячы вас, я вам прызнаюся, хоць і не трэба было б, што мне будзе не так ужо весела, як вам. І што пагібелі на сваю бяздольную галаву я буду вельмі радасны. Ды хоць не плачце вы, гэта невыносна. Каб чым плакаць? Гэта правда, плакаць-то ўжо няма чаго, позна. Толькі вось што, выязджайце хутчэй. Хутчэй, кажу вам, і прашу вас Богам, Богам прашу вас, каб нічога між вамі на вачах маіх. Бо я яшчэ люблю вас, з сабою не саўладаю і магу быць страшным. Я заб'ю вас. Яго! У меня давно до горла подступая и груди душить. Я дом подпалю и сам в огонь кинуся. Богом вас прошу, пошкодуйте вы меня и себе. Сбирайтеся, и Бог с вами. Бывайте. Якая неприемность! Якая неприемность! Ну, ось які дурные замашки у гэтых людей. И ты так расстроена, бедная моя Леночка. Ну что? Нема его там? Няма. Ну, ось. Не умеете не трымаць себе ніякай прыстойнасці, нема ніякага спачування да жаночых нерваў. Дзе ён? Што з ім? Пабег учора як шалёны, і да гэтага часу яго няма. Ну, хто ж его ведае? Да гэта ўжо такія людзі. Яны сваіх пачуццяў стрымліваць не ўмеюць. Мама, ты мяне палохаеш. Леночка, ой, а табе яго, здаецца, крышачку шкада. І зусім натуральна. Так.
А я ж думала, што пасля ўчарашняга ты злуешся на яго. За што? Ён быў правы па-свойму, правы. Я павінна была чакаць гэтай выхадкі. Ён жа не камень, не лялька нарэшце. Ды ў яго словах не было нічога крыўднага. У ім было больш любві, чым папрокаў. Невядома, хто ў гэты час больш пакутаваў, ён ці я. Тым лепш. Значит, табе яго толькі трошачкі прылашчыць, і ён зноў твой пакорны раб. Ну, вядома, я пра гэта і не думаю. Але ў мяне неяк не ўсё яшчэ ясна ў галаве. Мне чагосьці не хапае. Няма рашучасці і нешта стрымлівае. Ах, Леночка. Я была б вельмі рада, каб ты вызвалілася з-пад шкодных уплываў. Так, мама, я, здаецца, вызвалюся. Я много перажила і перадумала за гэтую ноч. Слухайся больш голасу сэрца, Лена. Сумленне і абавязак не пустыя словы. І хто іх хоча заглушыць у сабе, той неспакойным, несчаслівым быць не можа. Так, так, праўда твоя. Андрей Гавриловича не было? Не, былись. Яны ўнізе. У Гаврилы Пантелеевич там і чай піліс. А на што ты чемодан несеш? А, думаю, собираться. Як поснедують, на фабрику поедут. Загадали тут и закуску накрывать. На фабрику? А ён мне про гэта нічога не гаварыў. Ну, ось, цяпер ужо ўсе твои хваляванні скончыліся. Ой, мамочка, скончыліся. Что такое? Ой, у меня там кава стыне. Ой! Доброй раніцы. Дзе вы былі? Дзе я быў? А вам навошта? У бацькоў? Дзе вы учора былі? Прыяцеля сустрэў Сарамятава, у яго і быў. Да гэта ўжо моя справа. Даруйте, я не про гэта хацела запытацца. Вы здаровы? Да што гэта раптам у вас такі клопат аба мне з'явіўся? Адказвайце на пытанне, вы здаровы? Дзякуй Богу. Ну вось, толькі гэта мне і патрэбна. Я хацела даведацца пра ваше здароўе, бо непакоілася за вас. Вы учора былі так усхваляваны. А, ну гэта з намі бывае, пашумім. Да няўжо ад гэтага хварэць, гэта ўжо многа будзе. Вы што, на маскарад сабраліся? Не на фабрыку. Даруйце, што ў такім выглядзе. Цяпер не да моды, трэба за работу брацца. Ды нічого, гэта вам да твару. Ну, да твару ці не да твару, на гэта мы ўжо не глядзім. Цяпер час зімні, у нас на фабрыцы і немцы, і англічане ў такіх кажушках ходзяць. Ну, таму што бегаць па карпусах то ў ткацкую, то ў лабаторыю. У лабараторыю. У лабараторыю. У лабараторыю. Мудрагелістае слова, не хутка вымавіш. Да і ў фарбавальні сярод чанаў круціцца ў фраку, гэта не вельмі спадручна. І надоўга вы едзеце? Не ведаю. Месяц 3 прабуду, а можа і больш. Да і што ў Маскве рабіць, якая тут радасць асаблівая? Ах, вось як? Здаецца, нашы ідуць да мяне падзакусіць. Дык вы ўжо мяне не канфусьце. А як быццам між намі нічога не было. Раз'едземся мірна. Вы за мяжу, я на фабрыку. Гэта мой стары прыяцель. Даруйте, Сарамятов по прозвищу Василий Ивановс. А гэта яго сестра, Татьяна Ивановна Сарамятова. Жонка моя Елена Васильевна. Вельмі прыемна пазнаёміцца. Відаць, у вас на фабрыцы паветра вельмі добрае. Гэта чаму ж? Да па красе вашай мяркую. Вы яшчэ лепшыя, як былі сталі, куды лепшыя. А яно мне так і належыць, я ж невеста. А калі я ізноў, як раней пачну вам сваю любоў выказваць, ваш муж мяне на дуэль не выкліча, а? Не ведаю. Ха, якая дуэль? Да это ж не ў нашым звычаі. По-нашаму это поленам вось і ўсё. А добры звычай у вас. І другім пераняць не пашкодзіла б. Я-то поправилася, вы-то на что подобны? Нездоровые были, альбо что с вами? Да не, што вы, я, дзякуй Богу, здаровы і усім задаволены. Вы уже, Лена Васильевна, беражите его. Каб ён здоровым был, веселым, вось як я. Я б рада была, каб ён быў здаровым і вясёлым. Любіць яго трэба добра, вось ён павесялее. Ну што ж, я паслухаюся вашай парады. Ну, калі ласка, да мяне падзакусіць, міласці прашу. А вы што ж? А я не хачу. Ім яшчэ рана, яны толькі што ўсталі. Прашу. А вось і матуля з бацькам. Прашу!
з жонкай развітваўся. Андрей, нельга. Трэба законна. Да хто ведае, ці хутка сустрэнемся. Ах, Елена Васильевна, добрый день. А калі ласка, мамонька, да мяне, калі ласка. Да сюды. да- О, да- Вось сюды. Да ну тебе. Настасья, иди за мной. Ой. Мама! Мама! Что такое? Што гэта такое? Что? Ён мяне зусім знаць не хоча. Ён не звяртае на мяне ніякай увагі. Да тебе так здалось, Еленочка. Не-не-не. Ён на некалькі месяцаў выязджае на фабрыку і гаворыць мне аб гэтым зусім раўнадушна, як чужой жанчыне. Дзе ж яго абажанне? Боже мой, ты ж толькі што говорила, что ён тебя вельмі любіць. А вы толькі што гаварылі, варта прылашчыць яго трошкі. Ну, кто же их разберет, Леночка? Мы обедве помылились. Ах, мама, я не могу. Я уся разбитая. Поговори ты з ним, мама. Ну, поговору. Ой, Леночка, а як же я його убачу? У яго ж там тепер гості. Ну, прийди он хоть поклониться нам. Ну, ведомо. Ну, пойдем, отпочни, супокойся, а то ты не спала всю ночь. Ну, пусть расхвалявалась. Прохор! Ого. Прохор! Ну, Слухай, які там дурень накривав, шампанського нема. я... Молчи. Скажи, каб принесли бутельки 2-3. Хіба проводи бывают без шампанского. Пан Агішин, Сустрень, я побач. слухаюсь. Кто дома? Елена Васильевна, Андрей Гаврилович. Ах, и он дома. Так, дома. И бацькі его тут. Семейная картинка. Ну, так ты не кажи, что я был, я пасля зайду. Да не, что ж, куды бегчы, навошта ж гэта? Новый способ принимать гостей. Тягнуть их силком за каўнер. Але я, друже мой, зайшоў мимоходом. Мне вельмі трэба тут недалёка по одной справе. Да хопіць табе огород гарадзіць. Даволі. Что ты тень наводишь? На дуэли мы с тобой биться не будем, а коли у вас далей пойдзе, и шашни ты свае не спынешь, дык, мабыць, ноги я табе пераламаю. Гэта я могу. Вось цяпер ідзі размаўляй з жонкай. Прохор, доложи Елене Васильевне, что пана Ижин жадае іх бачыць. Я ж... А со мной говорить больше нема аб чым. Я усё сказал, что табе ведаць трэба. Чорт, нічога няма горшага, як мець справу з гэтымі дзікімі. Які дурны апломб. Якая упэўненасць у сваіх правах мужа. Ах, іншая справа выхаваныя, сучасныя мужы. Ну, прыстойны муж, калі заўважыць што-нибудь такое, адразу ж сыдзе з дарогі, ну там застрэліцца ці што. А гэты кажа, ногі пераламаю. Да ён так і зробіць. Чорт, цяпер глядзі. Глядзі ды аглядвайся. Миколай Егорыч, я рада, что вы пришли, я вас чакала. Ну что? Что? Мы едем за мяжу. Вы обдумали, вырашили, вы готовы? Ну што вам патрэбна? Ну так, я готовы. Ну, так готовы. пойдем и скажем про гэта мужу. Трэба ж яго бедненькага супакоіць і даць яму магчымасць зусім вызваліцца ад мяне. Что такое? Бедненькага? А вы, здаецца, пачынаеце адчуваць прыхільнасць да свайго мужа. Што б я не адчувала, а іначай зрабіць не магу. Скажите, вы готовы? Готовы? Што мне так строга дапытваеце? Да вы хоць самі готовы? Ну, якія у вас сродкі, каб кінуць мужа і жыць самастойна? У мяне 75 тысяч. Не, што я кажу, значна менш. Мама па сваёй дабраце больш паловы раздала знаёмым, з якіх ніколі не спагоніш. Дык гэта ж жабрацтва. Якая ўжо тут любоў? Вось калі б вы
карыстаючыся яго дзікай шалёнай любоўю, змаглі б за гэты месяц мець капіталу 1300. Вось тады вы маглі жыць самастойна і шчаслівы, як захацелі. Значыць, па-вашаму, каб быць шчаслівым, трэба спачатку каго-небудзь аграбіць. Ну, як хочаце, так разважайце, але вы зрабілі памылку. Вялікую памылку. Задумалі добра вас выканаць, у вас характару не хапіла. Вось вам вынікі сентыментальнага выхавання. Так. Розум-то вы во мне поспели разбэсціць, а вось волю не змаглі. Вось аб чым вы бядуеце. Перашкодзілі вам мои добрыя прыродныя інстынкты, а я гэтаму вельмі рада. Дык аб чым жа нам яшчэ гаварыць з вами, мадам Бялугіна? А я і не жадаю з вами гаварыць ніколі і ні аб чым, месье Агішын. І цудоўна. Жадаю вам усякіх удач. Мама, мама, я прогнала Агішина. Леночка, я тебе за гэта папракаць не буду. Мне ён даўно не падабаўся, я толькі баялася табе сказаць. Мама, зрабі тое, аб чым я тебе просила. Пра што? Пагавары з ім. Паговору. Пагавары. А дзе ж Агішын? Лена яго прагнала. Што ж так? Чым не кавалер? На што ж гнаць добрага чалавека? А я, прызнацца, хацеў прапанаваць яму бакал шампанскага. Андрей Гаврилович! Што згадаеце? Сідайце-ка, ласка. Я з вами хочу паговорить об Лене. Наконт чагос? Ну, вы крыўдзіце жонку. Даруйце, што вы, хіба я магу? Лена, вядома, адчувае сама, што яна крышачку перед вами вінавата. Так. Яна сапраўды зрабіла вам шмат засмучэння. Ну што ж, няхай пакаецца. Боже мой, хіба вы не ведаеце, як цяжка усякай жанчыне прызнацца перед мужчынам у сваёй віне. А тым больш маёй Лене. Яна ж не ўпэўнена, як яе словы будуць прыняты вамі. І ці будзеце вы далікатны, каб не адбылося сцэны, прыніжаючы яе. А каму ж гэта патрэбна? Хто яе прымушае? Ёй самой гэта патрэбна. Яна не хоча, каб у вас засталося незадаваленне ёю. Ну, яна хоча быць спакойнай. Разумееце, ей будзе балюча, ей будзе вельмі балюча. Выходзіць, я ж і вінаваты. Гэтага нельга зразумець. Да і не да таго мне зараз. Сур'ёзныя справы ў галаве. Андрей Гаврилович! Ну, што ім яшчэ пажадана? Ах, вельмі проста. Ну, каб вы не крыўдзіліся на яе, не скардзіліся на яе, і каб вы пашкадавалі яе. У яе ж натура кволая, пішчотная, яна ўся ў мяне. А ўсё ж гэта непарадак. Паміж мужам і жонкай, якія пасрэднікі. Да можа, яна зусім і не думае таго, што вы гаворыце, а гэта толькі адна ваша фантазія. Ну, да хіба такія справы цераз паслоў робяцца? А калі ім гэта так пажадана, дык вы перадайце, што я ім дарую. Што? Дарую. Вось і ўсё. Як? Гэта ўсё? І яшчэ. Яны жадаюць ехаць за мяжу, дык няхай сваіх грошай не трацяць. Па гэтай запісцы ім выдадуць з канторы, колькі патрэбна на выдаткі. Тут вызначана. Вось цяпер і ўсё. Я зараз еду на фабрыку, месяц 3 прабуду, а можа і больш. Бачыцца нам няма для чаго, дальнія проводы, лішнія слёзы. Андрей Затым бывайце. Ой, Леночка. Мама, ну что? Ах, Леночка. Что ты, мама? Ну, сядь. Ну, успокойся. Сядай, мамочка. Ах, Леночка, я прочувала, что между вами не будет ничего агульного. Да что, кажи, Ох, жудасный человек, жудасный. Вось, на, возьми. Гэта ён табе грошы дае на выезд за мяжу. Да что ён кажа? Ах, Лена, ён загадаў сказаць, што даруе табе. Ён? Мне даруе? Да ён мужик, невук. Боже мой, я памятацца не могу. а як цяжка з ім размаўляць. Усё равно, як цяжарыкі пераварочваеш. У мяне ад яго зусім мігрень расхадзілася. Я не могу стерпеть такой крыўды, я повинна ему высказать. Лена, покинь.
Не, мама, поклич его зараз же. Ой. Зараз же поклич. Ой, Яночка. Ну, добре. Андрей Гаврилович, идите сюда. Лена вас просит. У чым справа? Хто вам даў права так трэціраваць мяне? Что такое? И не чуў таких слов. Вы мне даруеце. А за якую вину вы мне даруеце? А коли не виноваты, дык няма аб чым і гаварыць. Але ж вы мяне пакрыўдзілі, як вы смелі? Значит, смел. По якому праву? Тому что муж. Значыць, по-вашаму, муж мае права і незаслужана пакрыўдзіць жонку. А хоць і не заслужаны, дык калі любячы, дык беда невялікая, не ўсуджана можа падаваць. А што, по-вашаму, павінна рабіць жонка, якую незаслужана пакрыўдзіць? Усяк бывае, дурныя да злосныя злуюцца А далаюцца. добрыя, сумленныя. Самі здагадайцеся. Няўжо? Не ведаю. Так ці што? Ведома, так лепш. Добра, мне тут добра. Даўно б так! Але чаму ты так груба абыходзіўся са мной? Гэта я-то груба! Да я сёння разоў 10 збіраўся заплакаць, толькі ўсё стрымліваўся, прытвараўся. Няўжо ты прытвараўся? Ну, вядома! Гэтая думка мне учора ў галаву прыйшла. Думаю, сабе пробавала ласкай. І слязьмі не выходзіць. Дай, думаю, на себе свой форс возьму. Вось і выйшла! Мама, мы ізноў ім памыліліся. Ах, Леночка, я не могу опамятаться. Одно могу сказать, что я вельми рада. А як гэты форс яму да твару, цяпер ён сапраўдны мужчына. Да я ж заўсёды такі! Толькі перад вами мокрай курицей быў, бо вельмі абажаў. А цяпер я іначай буду. Вось як! Андрушенька, Андрей, Андрушенька. Ой, прабачце, даруйте, з жонкай заіграўся. Плача, на фабрыку со мной просіцца. Так ці што, адказвай. Так. Кажа, что там один бобылем жить будешь. Ну, сядайте, сядайте, не доглядеть, не приголубить тебе нема кому. Так ці что, отказывай. Так, так, так. Там усе, кажа, с жонками, а что ж тебе на чужое счастье глядеть? Да може еще что у голову прыйде. Не, гэтага я не гаварыла. Ну, дык, брать ці что? Бери, бери, Андрушенька, бери. Настасья, сядай. Мабыть, трэба ўзяць. Ну, вот и цудовно. Шампанское захопим, как веселее ехать было. Счастливой дороги, Леночка. А я сберусь завтра сама до вас. Гаврила Пантелеич. Ну, плакать-то хоть можно? Ты плачь, плачь себе на здоровье. Матуля. А як же вы там жить будете? У нас у доме 2 половин нема. Ах, і не турбуйтеся, і не трэба зусім. Ну, а я для приезда уже таки баль задам, каб у Москве нашу музыку чувать было. Прагучаў радыёспектакль «Жаніцьба Бялугіна», выканаўцы народныя артысты СССР Уладзімір Дзядзюшка і Лідія Ржэцкая, народныя артысты Беларусі Марыя Захарэвіч і Раіса Кашэльнікава, заслужаны артысты Рэспублікі Раман Філіпаў, Уладзімір Кудрэвіч, Мацвей Федароўскі, Алексей Барановскі, Тацяна Алексеева. Рэжысёр-пастаноўшчык Яраслаў Громаў. Год запісу 1964.